вельми хотел бы павіншаваць весь беларускі народ з цудоўнай навіной, што Мікола Статкевіч зараз в сваёй хаце. Вы ведаеце, якая катастрофа в Беларусі, і тое, што Мікола Статкевіч выстаяў, нягледзячы ні на што. Гэта все-таки дае пэўную надзею ўсёй беларускай нацыі. Зараз вельмі хацеў бы пажадаць Мікалаю Віктаровичу здароўя, хуткага аднаўлення, таму што ні хвіліны няма сумнева в его мужнасці і упартасці. І Беларусі абсалютна неабходны лідары, якія кладуцца за беларускі народ. Толькі такія людзі могуць прывести нашу краіну не от края бездны, куда скидывает уже несколько десятков годов всю Беларусь злачынны режим Лукашенко. Мікола Статкевич является асабістым ворогом Александра Лукашенко. И то, что он на свободе, показывает, что не удастся знищить белорусский народ. Дякую, Миколай Викторович. Слава герою! Живе Беларусь!